Чат-бот запущены 10 снежня Менгарвыканкамам і яго інфармацыйным агенцтвам «Менск Навіны». Карыстальнікам прапануецца дасылаць апісанні праблемаў, фота ці відэа, каб паляпшаць ідэалагічную прастору Менску. Гэтая ініцыятыва працягвае традыцыю выкарыстання даносаў у Беларусі з 2020 года для кантролю над іншадумцамі. Напрыклад, паводле даносаў сумнавядомай Вольгі Бондаравай, адміністрацыя Савецкага раёну Менску закрывала адну з крамаў сувенірнай прадукцыі. Кіберпартызаны ў 2024 годзе паведамлялі, што на сайт КДБ за апошнія 9 гадоў паступіла каля 40 тысяч зваротаў. Новы чат-бот ужо выклікае пытанні пра межы асабістай свабоды і магчымыя злоўжыванні ў сферы ідэалагічнага кантролю. Не проста пытанне, а маральны крык выклікае такі чат-бот, а ў нашым эфіры з'явіўся Паўлюк Быкоўскі, медыаэксперт, старэйшы аналітык Media IQ. Спадар Паўлюк, добрый вечар. Добрый вечар. Вітаю вас, ну і віншую з паўналеццем Белсату. Дзякую. 18 гадоў гэта ўжо канкрэтная такая лічба. Спадар Паўлюк, наконт лічбаў, як думаеце, ці гэтая ініцыятыва прынясе вялікую колькасць даносаў? Ну, цяжка прадказаць менавіта адказ на вашае пытанне, але само па сабе, калі з'яўляецца нешта, куды можна скардзіцца і нешта паведамляць, туды нехта нешта будзе пісаць. Наколькі это будзе папулярна, цяжка сказаць, бо гэта вельмі спецыфічна. Это не пра тое, што дах працякае, там, ці лямпачку трэба вкруціць, это пра тое, што нехта неправільна думае. Ось, уласна, цікава, што гэты чат-бот не з'яўляецца агульным па ўсіх пытаннях, так, і куды маглі б таксама палітычныя справы, скажам так, зліваць, але наўпрост Менгарвыканкам хваліцца тым, што яны запусцілі, як там это называецца, ідэалагічная інспекцыя, так, ідэалагічная праверка. Спадар Паўлюк, навошта гэта рабіць, калі ўжо і так масавыя рэпрэсіі ў краіне пасля 2020 года ідуць і, здаецца, ну, рэжым кантралюе сітуацыю, навошта яны гэта робяць? Ну, тут можа быць некалькі пластоў успрыняцця этой сітуацыі. Калі мы адкрыем даследаванні па Беларусі, то нам кажуць, што это аўтарытарны, кансалідаваны рэжым. І адна з прыкметаў такога рэжыма, ён хоча дэмабілізацыі грамадства. Людзі мусяць быць лаяльныя, але ну так ціхенька, ну цярпець. А вот таталітарныя краіны якраз наадварот хочуць, там таталітарная сістэма і дзяржава хоча, каб людзі дэманстравалі сваю лаяльнасць. І вось прыкмета дэманстрацыі лаяльнасці это тое, што трэба пісаць даносы таксама. І вось тут ёсць несупадзенне. Калі верыць таму, што кажуць даследчыкі, в Беларусі няма падставаў для стварэння такого чат-боту. Але ёсць ідэолагі, якім трэба тлумачыць, што ёсць дзяржаўная ідэалогія, у іх ёсць праца. І вось яны ствараюць вот такую паказуху ў значнай ступені, бо ідэалогія ў нас ёсць на паперы, але вы адкрыеце падручнікі па ідэалогіі для розных універсітэтаў, вы ўбачыце там розныя падыходы. Такая эклектыка па-рознаму склёпаная. Калі казаць, што людзі абапіраюцца на ідэалогію і аб'ядноўваюцца вакол яе, ну тут таксама вельмі складана ў гэта паверыць. Ёсць агульная такая лаяльнасць да Лукашэнкі. І таму гэты чат-бот хутчэй за ўсё будзе такой ініцыятывай знізу паказаць, што мы працуем і ў нас все ёсць. Але гэта не факт, што можа быць эфектыўным. Мы працуем, то бок мы хочам зрабіць это для галачкі. З іншага боку, паўстае пытанне, калі будзе сапраўды данос на канкрэтнага чалавека, што ён ідэалагічна неправільны, і гэтым чалавекам апынецца хтосьці з кіраўніцтва Менгарвыканкаму. Ці яны не разумеюць, што такім чынам яны як бы робяць самі сабе падножку ставяць. То бок гэта можа быць не толькі так, як яны хочуць знайсці дзесьці звонку ворагаў, яны могуць гэтага ворага знайсці ў сабе. Маеце рацыю, і прыклад Бондаравай паказвае, што абсалютна нечаканыя заявы з'яўляюцца, на іх трэба рэагаваць і змаўчаць пра іх не атрымліваецца. Таму з аднаго боку это робіцца для галачкі, і гэта недальнабачная тактычная можа быць рэч, а з другога боку цалкам магчыма, што гэта такі элемент саслізгавання рэжыма ў нейкай іншым накірунку. Пасля 2020 года рэжым стаў, ну, раней ён лічыўся адаптыўным, такім гнуткім, а тут раптам ён стаў вельмі абапірацца на рэпрэсіі, і памянялася ўсё. Немагчыма дазволіць публічна розным меркаванням існаваць. Ну, вы ведаеце, які ўзровень рэпрэсій, і вось на гэта накладваецца яшчэ вот такі ідэалагічны кантроль. Таму, хутчэй за ўсё, гэта будзе аднім з элементаў саслізгавання ў бок таталітарызму. Не факт, што ў нас яго можна пабудаваць, бо
важного складніка няма ідэалогіі сапраўднай, вакол бы все, якой бы все грунтавалася, але ёсць такі вот праціскванне, дзяржава все больш уваходзіць у жыццё грамадзян. А пасля будзе справаздача, колькі даносаў я напісаў у чат-бот, так? Ну, может быть, и это, але самое главное, вот вы слушно зауважили, что доведется реагировать на доносы на самих себе, бо хутчэй за ўсё сістэма будзе працаваць не толькі в одно окно да аднаго чыноўніка, а будуць і кантралюючыя органы, якія таксама змогуць это прачытаць, і таму на доносы будуць рэагаваць. Занясі на лукашыста цікавае акно магчымасцю для тых актывістаў, якія б хацелі зашкодзіць сістэме. Спадар Паўлюк, калі казаць пра тое, як шукалі ворагаў унутры самых сябе, гісторыя паказвае таксама, як і НКВДзісты потым, якія расстрэльвалі людзей самыя ў яме, аказваліся, і нават іхныя начальнікі, кіраўнікі. І тут яшчэ адзін момант. Ну, не ведаю, мяне асабіста як Менчука, як чалавека таксама верніка, но абурыла тое, што вось ёсць ідэалагічная праверка, ёсць гэты чат-бот, мы на яго заходзім у тэлеграме, а там герб Менску з Маці Божай. Багародзіца ніяк не павінна асацыявацца з нейкімі даносамі. Ну, гэта ж нейкае блюзнерства просто. Ну, я тут абсолютно з вами згодны, бо насамрэч Багародзіца ўспрымаецца традыцыйна як той, для каго трэба звяртацца для таго, каб атрымаць міласэрнасць, нейкае пазбаўленне ад пакут і штосьці падобнае. А тут супрацьлеглы накірунак. Ну, то бок, хутчэй за ўсё гэта не ёсць прадуманым, гэта можа выклікаць такія пэўныя пытанні для людзей, якія сапраўды думаюць і сапраўды з'яўляюцца вернікамі, але відавочна, што не кожны думае. І мы вот у выніку бачым, што эстэтычна мы не супадаем з гэтай уладай хаця бы і ў гэтых пытаннях. Ну, той, хто думае пісаць даносы, не будзе. Спадар Паўлюк, вось рыхтуючыся таксама да сённяшняга эфіру, я паглядзеў архіўныя навіны, у прыватнасці тое, што у свой час кіберпартызаны здабылі інфармацыю, што у КДБ пасля 2020 года ажно 40 тысячаў даносаў было скіравана. Лічба шыракаўшая, якая шакуе, і многія тады задумаліся, што ж робіцца з нашым грамадствам. Як бы вы маглі гэта патлумачыць? Ну, глядзіце, калі мы потым прыстальна прыглядзеліся да гэтых паведамленняў кіберпартызану, то аказалось, што частка зваротаў была нават апазіцыянераў. Яны або троллілі улады, або спрабавалі прымусіць выконвайце свае законы. Яны расказвалі нейкія такія штукі, што вот нехта парушае закон, збіваючы людзей ці штосьці падобнае. Такое таксама было. Таму проста сама па сабе лічба, яна ўражвае, але сітуацыя іншая. Я бы сказал, что колькасць даносаў адносна высокая сама по сабе. Іх не то чтобы адзінкі, іх болей, іх значна болей. Але пры гэтым значная частка іх не тычыцца вот реально нейкіх таких вот палітычных рэчаў. Яны цалкам магчыма не ад прыхільнікаў рэжыма і ўвогуле тычацца іншых пытанняў, якія тычацца нават проста гарадскіх праблемаў. Але само по сабе, калі людзей правакуюць пісаць даносы, гэта адна з прыкметаў рэжыма, бо адна гісторыя, калі гэта ёсць грамадзянін, які не можа маўчаць, і ён хоча кіраваць горадам, месцам, дзе ён жыве, і хоча выпраўляць несправядлівасць. І іншая гісторыя, калі ён з патрыятычных, так бы мовіць, памкненняў паведамляе, што вось у таго ёсць многа грошаў ці што-небудзь падобнае. Гэта зусім іншыя рэчы, і калі улады спрабуюць людзей на гэта справакаваць, яны робяць кепскае, у тым ліку разбураючы грамадскую мараль. З іншага боку, вот сама ідэалогія в Беларусі, як, на вашу думку, яна выглядае? Ці гэта больш-менш структуру яна мае, ці ўсё ж таки это такая пятая нага? Калісьці з маімі сябрамі, палітолагамі Роўдай і іншымі мы даследавалі гэтыя пытанні, і аказалася, што это поўная эклектыка. Там ёсць і ад Маркса, там ёсць і ад іншых, але само па сабе там і рынок, і адначасова сацыяльная справядлівасць, і намешана гэта найперш выступамі Александра Лукашэнкі. І гэта непаслядоўна, гэта супярэчыць адно аднаму, тым больш ёсць шмат аўтараў падручнікаў па ідэалогіі. І калі вы прыйдзеце ў студэнцкую аўдыторыю, дзе выкладаюць ідэалогію, то там расказваюць асновы дзяржавы і права. Это калі выкладчык спрабуе быць навукоўцам, і ён тады расказвае, такая дысцыпліна сапраўды ёсць. А калі не, то ён проста пераказвае нешта кшталту палітінфармацыі, што апошнім разам на агульным дне інфармавання в метадычных указаннях было написано.